У Гомелі ва ўрачыстай абстаноўцы заклалі камень на месцы, дзе плануюць устанавіць помнік выдатнаму маршалу. Двойчы герой Савецкага Саюза Константин Рокоссовский з'яўляецца адным з самых знакавых савецкіх палкаводцаў часоў Вялікай Айчыннай вайны. Мужчына з'яўляўся адзіным маршалам адразу дзвюх краін – Савецкага Саюза і Польскай Народнай Рэспублікі. Пад яго кіраўніцтвам была праведзена аперацыя «Багратиён», якая не толькі вызваліла Беларусь, але і стала прорывом на ўсходнім фронте. Вот эту идею, которая годами была на устах людей, у гомельчан, мы ее сегодня воплощаем в жизнь. И мы сегодня, видите, прикасаемся к истории, которую мы оставим нашим детям, нашим внукам. И ведь история – это не просто о человеке, который был военачальником. Это человек, который освобождал город Гомель, который освобождал Республику Беларусь, который внес вклад в победу над ненавистным врагом. Константин Константиновича здесь не забывали никогда. Он был первым почетным гражданином города Гомеля. И до сих пор, строго говоря, то, что мы сегодня открывали закладной камень, это инициатива гомельчан, это инициатива руководства города и области. Под камандаваннем Константина Рокоссовскага ў лістападзе 1943-го Гомель быў вызвалены ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. У абласным цэнтры некалькі месяцаў размяшчаўся яго штаб. Маршал – асоба, гісторыя і служэнне якой назаўсёды застануцца ў памяці народа. Таксама ў памяць пра герояў, якія ўсталі на абарону нашай радзімы, удзельнікі ўрачыстай цырымоніі склалі кветкі на плошчы паўстання.